Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Вітаю ўсіх прыхільнікаў польскага кіно. Звычайна мы збіраемся па пятніцах, у апошнюю пятніцу месяца, каб паглядзець новую нейкую польскую стужку, пазнаёміцца з аўтарамі. Але сёння ў нас такі асобны выпуск нашай студыі. Мы сёння сустракаем юбілей, вельмі вялікі юбілей, стагоддзя вядомага ва ўсім свеце пісьменніка Станіслава Лема. І сёння мы плануем паразмаўляць, паразважаць на тэму творчасці Станіслава Лема ў кантэксце кінематографа. Я мяркую, шмат хто з вас ведае вядомыя экранізацыі, кніг Станіслава Лема. Было некалькі такіх вядомых экранізацый. Безумоўна, самая з іх знакамітая гэта стужка «Салярыс» Андрэя Таркоўскага. Была стужка сумеснай савецка-польскай вытворчасці «Дазнанне пілота Піркса», знаёмая таксама больш старэйшаму пакаленню гледачоў, я ўпэўнены. Была стужка 2012 года, здаецца, Стівена Содерберга «Салярыс», такі рэмейк, экранізацыя не толькі рамана Станіслава Лема, хутчэй гэта рэмейк стужкі Андрэя Таркоўскага. Але мы падумалі, што будзе цікава адкрыць нешта новае вось у тэме экранізацыі кніг Станіслава Лема. І мы паглядзелі, што у 1979 годзе у Польшчы рэжысёр Эдвард Жаброўскі выпусціў стужку, экранізацыю самага першага буйнога твора пісьменніка «Шпіталь пшамянення, шпіталь перамянення». Я запрасіў сёння на гутарку двух цікавых суразмоўцаў. Вось яны так ветліва вам усміхаюцца зараз у кадр. І суразмоўцы ў нас адмыслова звязаны з літаратурай і з кінематографам. Такім чынам я рады вельмі вітаць у бібліятэцы Польскага інстытута ў Мінску і прадстаўляю вам Насту Карнацкую. Наста гэта вельмі цікавая даследчыца беларускай і польскай літаратуры, у тым ліку, блогерка. Колькі месяцаў таму ці год назад, я не ведаю дакладна, Наста заснавала цікавы тэлеграм-канал «Белліт». Усім раю да яго далучыцца. Колькі? Уже некалькі гадоў. Гэта я далучыўся некалькі месяцаў таму. Гады 3 нават таму, да? І у нас кінематаграфічны бок прадстаўляе вядомы беларускі дакументаліст, рэжысёр Андрэй Куціла. Добры дзень, Андрэй. Добрый день. Я не буду пералічваць яго фільмы. Самая вядомая, бадай, стужка фільм «Сума» 2 гады таму атрымала галоўны прыз на амстэрдамскім кінафестывале дакументальнага кіно. Я скажу, што ў свеце дакументальнага кіно это ўсё роўна, што Оскар у свеце ігравога кіно. Ці залатая пальмавая галіна. Ну, пра што мы сёння будзем размаўляць? Па-першае, мы будзем размаўляць пра творчасць Станіслава Лема і пра гэтую кнігу «Шпіталь перамянення», ці як у праваслаўнай традыцыі можна сказаць «Шпіталь преабражэння», да? Бо па-грэчаскі гэта будзе нават больш прыгажэй метамарфозы. Да? Кніга была напісана ў сярэдзіне 40-х гадоў. Можна сказаць, што гэта першы буйны твор Станіслава Лема. Даследчыкі кажуць, што ў 48-м годзе рукапіс быў завершаны, але надрукаваны толькі ў 56-м. І лічыцца, што творчая біяграфія Лема пачалася з іншых яго кніг, з фантастычных раманаў, па якім Лем і стаў вядомы. Чым, напрыклад, мяне вельмі зацікавіў «Шпіталь перамянення» тое, што гэта кніга не фантастычная. Вось сёння мы з вамі паспрабуем паразважаць пра Лема не фантаста. Гэта будзе вельмі, на мой погляд, цікавы такі паварот у ведах пра Лема, у лемаведстве, у лемазнаўстве.
Я бы хацеў першае, што спытаць нашых гасцей сённяшніх, гэта наконт наогул іх першага знаёмства з творчасцю Станіслава Лема. З чаго гэта знаёмства пачалося? Які ўражанні вось у вас ад творчасці Лема? Чым ён вас здзівіў, можа не здзівіў? Як фантаст, як асоба, як філосаф, бо Лем, і шмат хто піша з даследчыкаў, кажа, што ён не проста пісьменнік, а найперш філосаф. Бо яго думкі, яго разважанні наконт чалавецтва гэта самае каштоўнае, бадай, у яго творчасці. Як мяркуецца? Наста, давайте з вас пачнем. Я ўпершыню сустрэлася з Лемам яшчэ калі вучылася ў школе, таму што гэта быў тады перыяд вялікага захаплення фантастыкай, класікай фантастыкі. Я чытала ўсё, што траплялася пад руку. На шчасце, у мяне бацька сабраў такую вялікую бібліятэку фантастычную, плюс я схадзіла ў мясцовую бібліятэку у сябе на раёне. І для мяне Лем быў адкрыццём, бо я прывыкла, што фантасты такія сусветнага ўзроўню, яны англамоўныя. А Лем быў першым неангламоўным фантастам, якога я для сябе адкрыла, і, ў прынцыпе, ён, мабыць, адзін з самых вядомых неангламоўных фантастаў у свеце і ёсць. І, зразумела, ўсё гэта пачалося з Салярысу. Я думаю, што тады я яго ўспрыняла... Гэта было нешта новае для мяне, нешта абсалютна не такое, як я чытала ў фантастыцы дагэтуль. І трохі, магчыма, незразумелае, таму што не той узрост усё ж такі быў. Потым мне давялося яго перачытваць ужо ва ўніверсітэце. Я чытала іншыя творы, я ўжо нарэшце змагла чытаць гэта ў арыгінале. І тады гэта было сапраўды адкрыццё, што ў краіне не так далёка ад нашай можа быць такі ўзровень фантастыкі. Гэта было цудоўна. А вось калі вы пачалі знаёміцца з Лемам у арыгінале, вы нешта новае знайшлі для сябе? То бок пераклады, я не ведаю, на якой мове вы на рускай пачалі чытаць? Я чытала і на беларускай. Я чытала «Непераможнага» і «Салярыс» па-беларуску, астатнія творы так часткова чытала па-руску. І арыгінал быў... Я б не сказала, што я адчула надта шмат адрозненняў, але зразумела, што арыгінал гэта заўжды арыгінал. І ў арыгінале гэта чыталася як песня. Просто у яго часам лічыцца, што фантастыка гэта нейкі такі нізкі ўзровень, нізкі жанр літаратуры, што гэта заўжды, асабліва дзякуючы перакладам савецкіх часоў, познесавецкіх, узнікла такое ўражанне, што гэта не вельмі якасная літаратура. Бо савецкія пераклады заўжды былі з вельмі дзіўнымі вокладкамі. Гэта былі абсалютна дзікія, там нейкія аголеныя жанчыны, цмокі, і гэта было вельмі страшна. Аголеныя жанчыны гэта не савецкія былі яшчэ пераклады. Ужо, да. Так, гэта ўжо больш познія часы, і тады гэта не асабліва стараліся выдаваць. Перакладчыкі былі невысокага ўзроўню, і таму пераклады тады зразумела, што тое, што я потым чытала ў арыгінале, гэта было зусім іншае. Магчыма, цяпер перакладаюць лепш, але я ўжо магу чытаць у арыгінале, таму і працягну гэта рабіць далей у арыгінале. А які ваш самы любімы твор ці творы, да якога вы вяртаецеся яшчэ? Мне цяжка сказаць, але першае, што прыходзіць у галаву, гэта, мабыць, футуралагічны кангрэс і сума тэхналогій. Вось то, што мы казалі пра філасофію, Лем гэта вельмі недаацэнены філосаф. Ён абсалютна не ўспрымаецца людзьмі як філосаф. Мала хто ўвогуле ведае пра існаванне яго філасофскіх твораў, і все лічаць, што ён толькі фантаст. Але вось для мяне Лем... Якраз сума тэхналогій гэта і ёсць яго філасофскі трактат. Футуралагічны такі трактат, дзе ён разважае пра рэчы, якія вы сустрэнуць, ці ўжо сустрэлі чалавецтва зараз, бо сума тэхналогій это 60-е гады напісаў. Ён пісаў пра віртуальную рэальнасць, пра нейкія выклікі, якія мы зараз ужо лічым праблемамі чалавецтва, якія ўжо насталі. Да. Андрэй, як у цябе... Я ж сам так здзіўляюся, што яго прымаюць так у Савецкім Саюзе, я так разумею, а ён хацеў, каб в Польшы яго так прымалі. Усе яго насілі там на руках, ён калі прыязджаў, там яго і сустракалі, і вадзілі, вся эта навуковая сфера выяла, яго як бы была такая, я так разумею, такая адчуванне недаацэненасці, так я разумею, да? Потому что я про яго не шмат ведаў, фантастыка мяне ніколі так не цікавіла. Зразумела, праз фільм «Салярыс» я там даведаўся, для мяне было
ну, як бы такое вялікае ўзрушэнне, да, у сэнсе Салярыса. Калі я ўжо чытаў твор «Шпіталь», ось, я так бы, ну, абсолютно погрузился в такую реальность, як бы, и такую, ну, некую такую сферу. Я нават, ну, не чакаў, бо весь час чуў, як бы, что Лем фантаст, и для мяне это было так само. И я, ну, з задавальненнем прочитал роман уже там за 2 дні. Бо, як бы, я читав это як кіно глядзеў. І, может быть, дарэмна, что я прочитал спачатку, як бы, твор, а пасля фільм. Потому что, як бы, фільм для мяне открылся, як бы, ну, скажем так, ну, я чакаў, як бы, ну, зусім чагосьці, як бы, іншага ад кіно. Хаця, як бы, ну, разумею, калі я чытаў кнігу, я складаў, як бы, сваё кіно ў гэтым. Ну, ты як і рэжысёр, у цябе мысленне рэжысёрскае, ты бачыў іншае. І таму мне цікава, ну, было яшчэ фільм, як бы, ну, зразумела, што чаму, як бы, мяне, ну, як бы, цікава было глядзець яго, таму што мы, як бы, жывем такія часы, не ведаю, калі, як бы, ты шукаеш, як бы, у кожнай карціне, у кожнай літаратуры, да, штосьці тое, што адбываецца з намі сёння. І таму, як бы, так добра, як бы, і, ну, часам нават в фінале нават было, да, цяжка чытаць роман, і мне вельмі спадабалася, што, як бы, это вайна і все, што адбываецца, ну, паказана, як бы, у тле, да, як бы, не наўпрост, як бы, і толькі як рэха той вайны, я вось таксама думаў пра тое, што калісьці, можа быць, хто-небудзь здыме такое кіно і пра наш сённяшні час, дзе не будзе паказана, як бы, наўпрост, што адбываецца на вуліцах з намі, а какое-то было толькі, як бы, в тле. Ну, давайте тады крышачку пра сюжэт, бо каб стала зразумела тым, хто яшчэ не чытаў, не глядзеў фільм. Падзеі стужкі адбываюцца ў сапраўдным шпітале, у шпіталі, які называецца так, шпіталь перамянення, у гонар, да? Ну, гэта псіхіятрычная клініка, якая знаходзіцца ў нейкай сядзібе, крышачку аддаленая ад нейкіх буйных населеных пунктаў. Гэта такая клініка у сельскай мясцовасці, у мясцовасці вясковая бальніца. Але вялікі шпіталь ён, сапраўдны, там шмат пацыентаў, да, супрацоўнікаў, гэта сапраўдны мікракосм. І гэта цікава, бо ён дазваляе абсалютна розныя сітуацыі сябе унутры дапускаць, адбываюцца розныя падзеі. І тое ж, чым адрозніваецца адразу, скажам, кніга ад фільма, это тое, што там значна спрошчана ў фільме. Бо шмат падзей, шмат нейкіх сітуацый і сцэн, якія проста фізічна ў 1,5 гадзіны стужкі не змясціліся. Ну, напрыклад, няма пралога даволі вялікага, дзе тлумачыцца і даволі кінематаграфічнага, так, дзе тлумачыцца, як галоўны герой патрапіў у клініку. У фільме все прасцей, ён проста прыходзіць малады доктар на працу і уладкоўваецца у галоўнага ўрача на працу. Візуальна ж мы ж пагружаемся у творы, мы адразу пагружаемся ў атмасферу, да, вось гэтай такой 39-го года. Там все про это кажа, і нават все гэтыя фігуркі, як гэта апісана, ты это вельмі сабе так добра уяўляеш у картинках. Да. Гэта атмасфера, працягнем, да, крышачку знаёміць, гэта атмасфера акупацыі, першага года акупацыі Польшчы, калі Польшча была, як вядома, у 1939 годзе акупіравана гітлераўскай Германіяй, Савецкім Саюзам. Вось у зону гітлераўскай акупацыі нямецкай трапляе галоўны герой, знаходзіцца гэты шпіталь, і вось гэта атмасфера такая незразумелая, крышку сюррэалістычная, да, яна пачынаецца з першых старонак. Герой прыехаў на пахаванне, да, родных сваіх, таксама ў нейкую сядзібу, дзе ён некалі прыязджаў, да стрыечных сваіх родных. Вось і пачынаецца. Мы не будзем падрабязна, канешне, расказваць, бо чытанне Лема, чытанне гэтага рамана, а ён напісаў 27 год, так, Наста, роман. Гэта, канешне, такая асаблівае адчуванне, асалода. Не будзем вас бянтэжыць нейкімі мелкімі падрабязнасцямі, каб вы самі ўсё прачыталі. Бо абавязкова раім узяцца за кнігу перад праглядам стужкі. Наста, пытанне да вас. Калі я чытаў раман, ну, па-першае, Лем гэта фантаст. І вось усе даследчыкі кажуць, пішуць,
што ён узяўся за фантастыку, таму што ў сацыялістычнай Польшчы было вельмі цяжка быць рэалістам, пісаць праўду жыцця, апісваць. Трэба было абавязкова нейкія партыйныя рэчы упісваць у літаратуру. І нагадаем, што каб выйшаў раман «Шпіталь перамянення», Лему давялося дапісаць яшчэ 2 працяга, які называецца трылогія «Нестрачаны час». І эта трылогія завершваецца тым, што галоўны герой, вось гэты самы Стэфан, ён уступае ў камуністычную партыю Польшчы. Ну, Лем потым у 60-е ён адмовіўся ад гэтага працягу і настойваў на тым, каб кніга перавыдавалася толькі першая частка. Ён нават забараняў друкаваць. І нават забараняў, там, здаецца, толькі некалькі фрагментаў выходзілі як апавяданне. Але мне, калі я чытаў «Шпіталь перамянення», мне падалося, што ўсё ж такі гэта не рэалізм у класічным выглядзе, які мы, звычайна, маем на ўвазе. Гэта ці нейкі сюр жыцця, ці нешта яшчэ. Бо сама абсурднасць сітуацыі вось гэтай акупацыі, калі людзі страцілі сваю дзяржаву, калі страцілі наступны дзень свой, будучыню сваю, яны не ведаюць гэтыя ні ўрачы, ні пацыенты, што будзе далей, чым усё скончыцца. Няма ніякіх нават намёкаў, самыя такія, мы ведаем, чым гэта можа скончыцца для іх, яны не ведаюць пакуль. Нават калі з'яўляюцца эсэсаўцы, там немцы, мы не падазраем, што за жудасны фінал можа быць у гэтай гісторыі. Такі апакаліптычны абсалютна фінал. Але вось гэта адчуванне абсурду, яно ператварае кнігу ў нерэалістычны твор, на мой погляд. Вось як вам нас-то падалося? Тому што фантастычная літаратура, яна не заўжды проста фантастычная літаратура. Вельмі часта за ёй хаваюцца нейкія надзённыя праблемы, якія хвалююць людзей, і калі яны, як, напрыклад, Лему ў тыя часы не маюць магчымасці пісаць пра гэта наўпрост, яны вымушаныя нешта выдумляць, яны вымушаныя прыдумваць новыя сусветы, але дасведчаныя чытачы, я думаю, адразу бачаць, што там да чаго, і тым больш, калі Лем пачынаў пісаць гэты твор, якраз тады ў Польшчы, але не толькі ў Польшчы, з'явіўся гэты кірунак сацыялістычнага рэалізму, і творы трэба было пісаць у такім рэчышчы. Зразумела, што для Лема, для чалавека вельмі свабоднага ў сваіх думках і вельмі свабоднага ў падарожжах, і гэтая фантастыка ягоная, яна, гэта чалавек, які мог проста з дапамогай свайго розуму зазірнуць абсалютна куды заўгодна. І для творчых людзей няма межаў, і абмежавацца вось гэтымі рамкамі сацыяалізму ён не мог. Таму трэба было неяк выкручвацца, і зразумела, што другая і трэцяя частка, гэта як для аматараў беларускай літаратуры, гэта тое ж самае, як другая і трэцяя часткі палескай трылогіі Мележа. Гэта тая рэч, якая ёсць, якую мы мусім ведаць, што яна ёсць, але мы разумеем, што гэта ўжо не літаратура. То бок трэба ўлічваць кантэкст стварэння, як, дарэчы, і стужкі 79-го года, безумоўна. Так. І стужка, мне здаецца, яна таксама ўзнікла ў тыя часы, калі гэта было патрэбна, і калі трэба было сказаць пра нешта іншымі словамі, але каб людзі ўсё разумелі. Давайте тады ўспомнім часы стварэння стужкі, бо ўсё ж такі яна вельмі далёка ад 56-го года, калі з'явіўся раман. 56-й год, ён не выпадкова, дарэчы, быў надрукаваны, бо ў Савецкім Саюзе памёр Сталін, пэўная палітычная адліга, можна так сказаць, у Польшчы наступіла. І можна было ўжо надрукаваць не толькі фантастычныя раманы, бо самыя першыя, здаецца, у 50-51 годзе, так, Лем друкаваць пачаў. Ён ужо быў пісьменнікам з пэўным, як сказаць, вопытам і рэнамэ, як кажуць, так, і яго ўспрымалі як фантаста, і з друку выйшаў раман пра акупацыю, гэта ўжо больш натуральна ўспрымалася, так? Але вось, безумоўна, вопыт акупацыі, жыцця пад акупацыяй нямецкай у Львове тады тагачасным, ён выкарыстаў, так, відаць. Больше выкарыстаў, мне здаецца, свой досвід у медыцыне. Бо я чытаў, я так, капец, як так можна ведаць такія падрабязнасці, назвы ўсіх гэтых інструментаў і гэтых далей. Ёсць яшчэ адна цудоўная рэч і раман Станіслава Лема, які я раю вельмі пачытаць нашым
гледачам сённяшнім, гэта, безумоўна, яго аўтабіяграфічны расповед о дзяцінстве «Высокі замак». Справа ў тым, што Станіслаў Лем быў сынам доктара. Яго бацька быў вядомым во Львове отоларингологам, як кажуць, да? Просто. І ў рамане апісваецца, як маленькі хлопчык, і ён проста рос сярод гэтых інструментаў, у прыёмнай, бо гэта прыватная была практыка, як кажуць, і доктар прымаў проста ў кватэры, у асобным пакоі. Вось. І Лем, ён, натуральна, вырас сярод нейкіх медыцынскіх прылад, дыягназаў, пацыентаў. Гэта была вельмі натуральная яго сфера. Да? І мы ведаем нават, што такая падрабязнасць біяграфіі, ён і ў медыцыну пайшоў, таму што бацька патрабаваў. Гэта ж пачатак фільма «Шпіталь прымянення», калі лекар яго запытвае, навошта вы вучыліся медыцыне. Гэта сямейнае. А лекар запытвае, а вам гэта для чаго патрэбна? І гэта такая важная рэч, мне здаецца, вельмі аўтабіяграфічная. І таксама такі элемент абсурду. Бо чалавек, які не планаваў займацца медыцынай, Лем з дзяцінства цікаўся тэхнікай, ён хацеў быць там у палітэхнікі львоўскай, здаецца, вучыцца. І вось ён трапляе не па свайму жаданню у нейкую сераду, абсалютна яна абсурдная, здаецца, дзе таксама вельмі цікавыя адносіны не толькі паміж хворымі і ўрачамі, але і паміж этой серада медыцынскай серады. Да, людзі раскрываюцца ў розных момантах і ў розных абставінах. Да. Я б сказаў нават такое слово экзістэнцыйная драма гэтай раман, гэты фільм. Да? Бо мала таго, што людзі трапляюць у абставіны акупацыі, гэта такі стрэс, яны не ведаюць, як рабіць, яны пытаюцца, ось, што самае мне такія паралелі нават з нашай рэчаіснасцю, мы пытаемся жыць звыклым жыццём, але ўсё навокал змянілася, мы не ведаем, як гэта можа быць далей на наступны дзень, ці працягнецца гэта, колькі яшчэ будзе. І адначасова ўнутры гэта абсалютна абсурдны рэжым, як сказаць, рэжым псіхіятрычнай клінікі. Нейкія рытуалы свае адносіны паміж персаналам, калектывам і гэтак далей. Што вам больш за ўсё запала ў душу, калі вы чыталі раман? Якія моманты, якія сцэны, можна сказаць? Гэта вялікая колькасць разважанняў наконт душы і цела, вось чым гэты твор мне найбольш за ўсё запомніўся. І, канешне ж, як у фільме лекар сказаў, што вельмі часта людзі ідуць у псіхіятрыю, таму што яны маюць пэўныя праблемы ў сабе, і яны ідуць туды не для вырашэння чужых праблемаў, а каб разабрацца ў сабе. І вельмі цудоўна гэта ўсё апісвае Лем, як гэты малады чалавек, гэты Стэфан, прыходзіць у гэтую вялікую, можна сказаць, што гэта вялікая машына шпіталя, і ён яшчэ такі малады зялёны, і ён хоча нешта там змяніць. Але чым ён нешта спрабуе змяняць, але чым больш ён спрабуе, тым больш ён разумее, наколькі гэта ўсё проста марна і бессэнсоўна. І гэта такое змаганне чалавека з сістэмай. Дарэчы, мне падаецца, што ў фільме гэта такая алюзія на часы, калі здымаўся фільм. Так. У большай ступені, чым у рамане. Бачыш, гэта як бы больш акцэнт робіцца менавіта на яго барацьбу з, скажем так, з адносінамі да хворых, да пацыентаў. Гэта як, не тое, што як агітацыя, але это настолькі як бы прямо як лозунг гучыць, што нават так табе... У Лема это так вельмі далікатна, і так это все один просто такі слой з усяго таго, што мы маем. А ў фільме это ледзь не асноўная ідэя. Не асноўная, але адна з асноўных, якая просто кідаецца ў вочы. Просто разважанні, якія... І гэта слушна, згодна з тым часам, калі стужка здымалася. І натуральна, калі фільм здымаліся сёння, мы таксама побачылі, і гэта як бы, просто дадзенасць часу. Это як бы не добрае, не дрэннае. Это як бы ёсць гісторыя. І так вось аўтар казаў, так ён хацеў, рэжысёр. Справа ў тым, што унутраныя маналогі,
нейкія разважанні ў кіно перадаць абсолютно немагчыма, і калі там асабліва все эти размовы з Сіклоўскім, як бы, ну это ввогуле я чытаў, думаю, як это можна як бы адлюстраваць в кіно, ну як бы ну ніяк, але напрыклад некаторыя сцэны наадварот можна было ў кіно адлюстраваць як прыезд да хворага бацькі, там вельмі кінематаграфічныя сцэны ёсць, нават размовы, кароткія дыялогі, калі ён прыязджае і бацька яму пачынае ввогуле не пра асноўнае, а пра тое, што там, маўляў, ніколі не шкадуй, што ты зараз зрабіў, ніколі та-та-та, бо все скончыцца адным, як бы все мы прыйдзем як бы да адной кропкі, там, і рабі ты тое ці всё, і акурат вось гэта для мяне, ну, такі момант, які можна было скласці, як бы, ну, у пэўную сцэну, але, канешне, это бы абсалютна магло як бы звесці ў бок ад асноўнай як бы канцэпцыі фільма, але вось а пасля кажа, а я ўвогуле ну не пра тое хацеў казаць, і пачынае можа казаць пра свае як бы бачыш, усё ж такі ўспрыманне нашы, ўспрыманне людзей 79-м годзе зусім іншае, бо відавочна эта клініка яна уяўляе сабой пэўнае месца такое, вось як мадэль грамадства. Ну, так, бы ну яна і ў кнізе, але ж падкрэслена ў фільме менавіта. Калі вы заўважылі, калі героі заходзяць першы раз упершыню ў клініку, там вывеска клінікі, яна зроблена ў выглядзе гэтай знакамітай надпісы у Аушвіц. Arbeiten meist frei, да, или как я там, да. У выглядзе вось гэтай знакамітай вывескі у нацысцкі канцлагер. То бок усё ж такі 70-е гады і другая палова 70-х гэта знакаміты перыяд у польскім кіно маральнага неспакою. Гэта час метафор. Мы ўжо крышачку адвыклі. Мы прывыклі, што ў кіно можна казаць усё у голас, паказваць усё абсалютна адкрыта. Ну, там што тычыцца фашызму, прабач, перабіваю, можна было паказваць. Это як бы было не забаронена. І вось адносіны паміж немцамі і персаналам, пра тое, што ён прыйшоў, яго ударыў, то бок так бы такі тонкія моманты, іх таксама можна было паказваць. Ну, і ў кнізе, і ў кнізе, і ў фільме нацысты, яны эсэсаўцы, гэта, як кажуць, бог з машыны. Да, яны прыязджаюць у пэўны момант. Да? Это знешняя неперадольная сіла стыхіі, якая проста ўсё ўносіць у рухавік такі сюжэт. Заўсёды вяртае нас у нашы часы, чым як бы добра і карысна это все глядзець. І все роўна ты як бы перапрацоўваеш, не можаш як бы застацца як бы адслоненым ад гэтага кіно. Ну ні ў якім разе, да, то бок ты все роўна як бы яно ўплывае, яно як бы і эмацыйна дзейнічае, не гледзячы на тое, што гэта знята як бы у канцы 70-х, все роўна вся гэта гісторыя працуе на нас і сёння, абсалютна як бы. Ну, трэба сказаць, што Эдвард Жаброўскі гэта вядомы вельмі не толькі рэжысёр, а па-першае гэта сцэнарыст з вельмі цікавай фільмаграфіяй. Ён, дарэчы, зусім не родны нашаму Міхалу Жаброўскаму, знакамітаму ведзьмару, акцёру, суперпапулярнаму ў Польшчы, зорке сучаснага польскага кіно. Жаброўскі гэта прозвішча яго дзядулі, які ён узяў як псеўданім у пэўны момант сваёй біяграфіі. Ён скончыў рэжысёрскі факультэт у Лодзі ў кінашколе, але збольшага працаваў як сцэнарыст па розных прычынах. І у тым ліку ён вельмі сябраваў з Кшыштафам Занусі, ён напісаў шмат сцэнарыяў для фільмаў Кшыштафа Занусі, у тым ліку такіх вядомых як «Структура крыстала», напрыклад, ці фільму Анджэя Вайды. І самае знакамітае яго сцэнарыі гэта да трылогіі Кшыштафа Кіслёўскага «Тры колеры» – сіні, белы і чырвоны. Гэта, безумоўна, такі ўнёсак у сусветны кінематограф Эдварда Жаброўскага. Безумоўна, кіно, і ты вось, Андрэй, ведаеш добра, і яно, і аўтару кіно, і ён існуе ў нейкіх межах фізічных, чыста фізічных. Да? Напрыклад, бюджэт стужкі. У нас ёсць месца, псіхіятрычная клініка, ну, пэўна, там у яго ж ёсць у рамане і выезды ў горад,
і нешта яшчэ, паказаць акупаваны Кракаў ці што там Варшава, здаецца, да? Не так проста, бо гэта каштавала грошы. Акурат фільму это не трэба. Добра, Да, што да. ёсць такая капсула Да. з гэтага шпіталя, і ты як бы Да. знаходзішся і толькі як бы рэхам штосьці Да. даносіцца. Адзінае шкада, што аўтар таксама, напэўна, не мог выкарыстаць в сэнсе змены пораў года, бо это вельмі важна в кіно, і толькі па гэтых апісаннях прыроды ты разумееш, колькі часу прайшло, які настрой, як бы это акурат тое кіно, ну, тое, як бы, тая мова, як бы, да, тыя сродкі, якія можна было выкарыстаць. А яго все адбываецца, по-моему, все здымкі вясною, калі я не памыляюся. А там Да. гэта восень, змена, гэты дождж, гэты бруд там под нагамі, это все як бы працуе абсалютна на тое, якім стане, да, акупацыі знаходзіцца Польша. Можна было все это Конечно. выцягваць праз прыроду у тым ліку. Але мы бачым, што фільм зняты у адзін сезон. Ну, гэта менавіта з абмежаванню. Да. Тых, як бы, ну, плюсаў, то, што мы казалі, што это крыху больш, чым рэальнасць, да, все ж таки крыху, як бы, нейкі сюррэалізм. У аўтара это вельмі добра атрымалася паказаць в самым канцы, да, калі фільм становіцца чорна-белым, Да. тады мы ўжо нешта крыху, як бы, ну, не крыху, а зусім па-іншаму пачынаем гэта ўспрымаць. То бок, як бы, як хроніку, як нешта рэальнае, гэтыя ямы выкапаныя, да, і гэтыя людзі. Мы ўжо наближаемся адначасова да такого, ведаеш, ну, можа быць, такого гіперрэалізму, але ён все роўна як бы некі на мяжы з сюррэалізмам адначасова. То бок рэжысёр ўсё ж такі з раманам Ну, скантактуе, так, так, з канцэпцыяй. у гэтым як бы яны пачынаюць як бы, ну, быць падобнымі у фінале. Бо звычайна, ну, вядомае правіла, чым прасцей кніга, чым больш складаная кніга, больш таленавітая, больш вядомая, тым больш складана здымаць нават сцэнар, да? Ну, я не разумею наогул, як можна экранізаваць там «Вайну і мір», да? Абсалютна адэкватна, конгеніальна, да? Гэта размова. Да. Вы ведаеце, паважаныя гледачы, відаць, што быў нават пэўны, ну, не тое, каб канфлікт, но быў такі пэўны момант недаверу Лема да Андрэя Таркоўскага, бо калі Станіслаў Лем паглядзеў стужку, ён сказаў, што гэта абсалютна... Я пісаў не пра тое. Аўтар у кіно, ён звычайна бярэ літаратурную першакрыніцу, і нейкую ці ён бярэ нейкую лінію, ці эпізод. Да, можа эпізод, і гэта слушна. Да, ці ён ужо на падставе з гэтых вобразаў, якія нараджаюцца ў яго, ён робіць нешта сваё. Вось тут, на мой погляд, рэжысёр, ён вельмі так акуратна спрабаваў ўсё ж такі не адыходзіць далёка ад рамана. Скараціў, спрасціў. Калі вы будете чытаць, будете глядзець, вы, безумоўна, розніцу убачыце, але тым не менш. І тым не менш, мне здаецца, што часы не дазволілі яму выкарыстаць той фінал, які ў кніжкі, які рэальна вобразны і адсылае нас да Атлантиды, по-моему, нават украінскай. Ты маеш на увазе фільм, Андрэй мае на увазе фільм «Атлантыда». Украінскі. Да, украінскі рэжысёра Васяновіча, які 2 гады таму, да, эпізоды фіналу. Да, які расказвае пра футурыстычны такі расказ пра вайну на Донбасе. Ну, я быў будучыні. Там, што цікава, ну, гэта ж самая думка у Лема, што жыццё працягваецца, да, што як бы все гэта ёсць, все канфлікты, войны і так далее, але тут мы бачым крыху як бы іншае як бы выйсце, да, плоці і всяго астатняго. Тое самае у Лема, тое самае вось у Ланцкі. Ну, і я думаю, што той час, як бы, ну, можа, і ідэя рэжысёра, ну, пэўным чынам разыходзілася, да, з тым, што як бы ёсць у Лема. Але цікава заўсёды это параўноўваць, думаць, як бы магло быць, як яно ёсць. Але мы параім... Асалоду ад гэтага атрымліваеш. Да. Але мы параім усё ж такі нашым сённяшнім гледачам пачытаць спачатку, а потым ужо паглядзець стужку. А вось я не ўпэўнены. Да? Ты не ўпэўнены? Дарэчы, я не ўпэўнены, таму што як бы можна паглядзець стужку, і ты будзеш чытаць, і наадварот для сябе можа нешта яшчэ адкрываць. То бок я не на 100% ўпэўнены, што спачатку чытаць, пасля глядзець, бо ўвесь час у цябе ў галаве як бы кніга, а там будзе ўвесь час у галаве, можа быць, фільм, але
як бы перастаноўка гэтых чысел, як бы, ну, суммы уражанняў ось ад гэтых двух твораў, яно, мне здаецца, не мяняе. Але ты ведаеш, я вось усё жыццё займаюся прафесійна, дарослае жыццё кіно, але дасюль лічу, што літаратура это вышэйшы ўсё ж такі жанр мастацтва, бо тое кіно, якое нараджаецца ў цябе ў галаве, калі ты чытаеш, яно не параўнаецца з нізякім. Дарэчы, здаецца, што сам Станіслаў Лем, ён казаў, што калі я пішу, у мяне ў галаве няма ніякіх малюнкаў, ніякіх карцінак. Што мая проза, яна проста ідзе вось як па натхненню, а потым, калі людзі чытаюць, у іх ужо нешта сваё. Вось мне здаецца, што гэта сапраўдная літаратура, якая дае прастору інтэрпрэтацыі. Кожны з нас уяўляе гэта Стэфана сваім, да, і гэтак далей. І калі мы будзем глядзець стужку, гэта не супадзенне, да, здаецца. Я бы вас яшчэ Наста спытаў наконт таго, на ваш погляд, вось у творчасці Лема якое месца займае гэты раман? Бо шмат хто кажа, што ў гэтым рамане усе тыя тэмы і думкі, якія потым ён развіваў у сваіх фантастычных творах і нават у футуралагічных такіх публіцыстыцы сваёй ужо. Вось. І відаць, што дзесьці блізка да таго, так? Так і ёсць, сапраўды, ён многія рэчы, якія тут такія, можа быць, накіды рабіў у размовах паміж персанажамі, асабліва калі вось галоўны герой размаўляе там з мясцовым паэтам. І многія з гэтых ідэяў, гэтыя думкі, яны потым у наступных творах выкарыстоўваліся. І я лічу, што гэта быў такі пачатак, калі малады, як мы ўжо казалі, 27-гадовы аўтар, ён, можа быць, яшчэ не мае такіх магчымасцяў, такога досведу, каб пра гэта напісаць, а потым, чым больш ён піша, тым больш яго выпрацоўваецца нейкі гэты досвед. І наступныя творы ўжо мацней, пэўныя тэмы, ён вельмі там шмат футуралагічныя ягоныя творы, шмат кажам пра ягоныя нават не прадказанні, а разважанні наконт таго, як мы будзем жыць далей, як мы будзем з гэтым жыць, што з'явіцца новыя тэхналогіі, што мы будзем з гэтым усім рабіць. І таму я лічу, што проста з цягам часу гэта ўсё выпрацоўвалася. Бо гэта тое, што яго хвалявала, што малады чалавек, малады захоплены чалавек, які пачаў займацца літаратурай, яму хочацца данесці нешта свету. І ён усё гэта выразіў пакуль што не фантастычна, але далей мы бачым, што атрымалася. Ну, сапраўды, Лем уздымае ў рамане пытанне навукі і этыкі, таксама ў навуцы. Бо мы там адзін з самых такіх яркіх, нават не эпізодаў, а ліній у рамане гэта вось хворы інжынер, якога адзін з хірургаў наглядае для таго, каб зрабіць аперацыю проста ў якасці эксперымента. І вось гэта, і потым мы ведаем, што гэты інжынер, як ён сябе паводзіць у самы крытычны момант у фінале, бліжэй да фіналу, да. Ой, не інжынер, а хірург. Гэта пытанне этыкі, да, у навукі, як чалавецтва з гэтым вось... Ну, не толькі ў навуцы, да. Але наогул, да. Нават у мастацтве этыкі, да, як Сікалоўскі, які можа разважаць, а пасля на чымсьці, як бы, мы бачым, як бы, падзенне. Ну, як бы, такое, як бы, ну, не толькі да навукі, а ўвогуле да мастацтва тым ліку, да, пытанне этыкі. Ну, это ж усе кажуць, што даследчыкі, што фантастыка, што такое фантастыка? Гэта проста адлюстраванне нашых адносін да адносін пісьменніка да рэальнасці. Бо фантастыка Лема, яна збольшага пра людзей, якія яго акружалі, з якімі ён жыў у 50-е, 40-е гады. Так, пра праблемы, якія стаялі тады. Бо там палёты ў космас, скафандры, нейкія дэталі, да, фантастычныя, гэта ж толькі абрамленне нейкае, так, гэта антураж, скажем так. Фантастыка, яна збольшага расказвае, ўсё ж такі распавядае пра зямлю і пра грамадства. Пра чалавека. Пра чалавека. Всё пра чалавека. Да. І такое цікавае пытанне, ўсё ж такі, чаму фантастыка, я сабе яго першае задаю, чаму фантастыка зараз не так папулярна, чым яшчэ некалькі дзесяцігоддзяў, калі я быў маленькі, у 80-е гады. Ну, зразумела, што мы ўжо там
і шмат якія тэхнічныя рэчы, якія Лем апісваў у 50-е, яны ўжо на самой справе існуюць. Это ўжо не фантастыка. Гэта як Жюль Верн, які нарэшце перайшоў у нейкую іншую катэгорыю. Да? Не фантастаў, а і падводныя лодкі ёсць, і самалёты і так далей. І у Лема таксама. Чалавецтва, дазор зоркалётаў не існуе, але ж у космас летаюць, там на Марс летаюць. Але мне здаецца, што ў наш час цікавасць да фантастыкі зусім не зменшылася. Мне здаецца, што наадварот проста выходзіць на, як сказаць, на першыя ролі ў фантастыцы людзі з іншых краінаў. Калі мы прывыклі, што фантасты гэта амерыканцы, брытанцы, англамоўныя, да? Так, скажем так, то, напрыклад, цяпер адну з вядучых роляў у сусветнай фантастыцы грае кітайская літаратура. І гэта абсалютна для мяне было нечакана, але у іх гэта быў такі працэс, калі дзяржава дапамагла літаратуры. Сапраўды гэта проста неверагодная гісторыя, як у іх у школе дзеці пішуць пэўныя сачыненні, і ім тэмы сачыненняў давалі такія, каб у дзяцей была цікавасць да таго паразважаць, а якія вы бачыце тэхналогіі ў будучым, якім вы бачыце развіццё краіны, свету, там проста марце, дазваляйце сабе марыць. І гэтыя дзеці вырасталі, і цяпер вось мы ведаем фантасту, як Лю Цысінь, і іншыя аўтары, якія проста... Добра, у той жа Польшчы, Анджэй Сапкоўскі, які зрабіў пэўную, калі не рэвалюцыю, то паварот у польскай літаратуры фантастычнай, і, безумоўна, жанр фэнтэзі зараз дамінуе. І мне падаецца, што тое, з чым займаўся Станіслаў Лем, гэта тады называлася science fiction, зараз называецца, навуковая фантастыка, але фэнтэзі гэта нешта іншае. Гэта зварот ужо ад тэхнікі непасрэдна, да нейкіх міфалагічных асноў, гэта да той дарогі, што прабіў у свой час Толкін, да? Таксама англамоўны пісьменнік. І польская, напрыклад, фантастыка, здаецца, на мой погляд, больш прадстаўлена фэнтэзі цяпер. Наста, як вы, як чалавек, які польскай літаратуры бліжэй знаём? Так, сапраўды у іх жанр фэнтэзі вельмі развіваецца, і гэта можа быць такія спробы ўцёкаў, эскапізму, бо ёсць шмат польскіх фантастаў, якія цяпер выходзяць там на шырокі сусветны рынок, і на беларускую мову. На беларускую мову, напрыклад, Яраслаў Гжэндовіч, які з ягонай трылогіі «Гаспадар ледзянога саду», зараз у захапленні беларускія чытачы ад яго, але Гжэндовіч гэта такі, хутчэй сплаў, гэта пачынаецца ўсё, як вельмі нагадвае «Салярыс». Я калі чытала, я не магла проста адвязацца ад уражання, што я чытаю «Салярыс», бо гэта была звычайна навуковая фантастыка, якая потым ператварылася ў фэнтэзі, і гэта вельмі класны сплаў. Таксама у іх у сучаснай літаратуры такія аўтары, як Павел Майка, Яцек Дукай, гэта ўсё аўтары, якія пішуць класную літаратуру, класнай фэнтэзі, і імі цікавяцца людзі ў іншых краінах. Прынамсі, ёсць у расійскія выданні «Звёзды фэнтэзі», здаецца, называецца, і там выходзіць якраз мноства польскіх аўтараў, яны для сябе зараз іх адкрываюць, і гэта вельмі здорава. Дарэчы, той самы, які вы упомянулі, Яраслаў Гжэндовіч, які ў выдавецтве Янушкевіч выдала ўжо два тамы, трэці на падыходзе, відаць. Ён у інтэрв'ю, дарэчы, казаў, што ён на каго кіраваўся, калі пісаў «Гаспадар ледзянога сада», то гэта менавіта Станіслаў Лем і браты Стругацкія, якія паралельна, дарэчы, пад уплывам Лема, мне падаецца, іх творчасць развівалася, бо яны крышачку пазней узнік, там на 10 год, здаецца, пачалі працаваць. І калі, здаецца, наш Андрэй Хадановіч спытаў у інтэрв'ю наконт Станіслава Лема і ўплыва, Гжэндовіч вельмі здзівіўся, ён сказаў: ведаеце, вы памятаеце пра Лема? І мне падалося, што ў Польшчы сучаснай Лема крышачку менш ведаюць у жыцці. Як тады, бо фантастыка таксама ж менш прымалі, мне здаецца, это просто актуалі засталося. Мне цяжка сказаць, бо Лем быў безумоўнай такой славутасцю Польшчы, гордасцю Польшчы і савецкія часы, і пастсавецкія. І нават, ведаеце, такі факт цікавы, свой час мяне вельмі ўразіў, што ў 90-е ўжо гады адзін польскі тэлеканал праводзіў онлайн, як зараз кажуць онлайн, а тады проста ў прамым эфіры усепольскі тэст на IQ.
То бок тэст праводзіўся наўпрост у жывым эфіры і нейкім чынам, можа па тэлефоне ці як гэты тэст, ну, там адслежваліся вынікі. Так вось, хто выйграў гэты тэст? Хто аказаўся самым разумным палякам? Дакладней, самы высокі IQ аказаўся ў пісьменніка Станіслава Лема з Кракава. Да. Вось такі цікавы факт. І да, это... Я не думаю, што пра яго менш ведалі. Я думаю, што проста і шмат іншых фігур было ў той час. І ён же сам просто про гэта казаў, што тут там у Маскве ці яшчэ дзе яго прымаюць, так як нідзе не прымаюць. Ну, гэта яго як бы ўспаміну, сэнсе запіскі. Я разумею. Не, магчыма так, але як бы што мы можам сёння ведаць просто з яго слова. Справа ў тым, што я так глыбока не ведаю. Гэта такі эфект замежжа, я лічу, бо заўсёды ёсць пісьменнікі ці аўтары, рэжысёры, кінарэжысёры, якія за мяжой вядомы ці больш папулярны, чым дома. Ну, мы можам вспомніць Акіра Курасавы, які лічыцца ў нас японскі рэжысёр нумар 1 у Японіі, нават калі ён быў жывы і працаваў, ён так не ўспрымаўся. Ну і шмат так прыкладаў. І залежыць гэта таксама да цікаўнасці, да таго, як перакладаюць. У нас, дарэчы, Лема, дзякуй Богу, перакладалі, да? І перакладаюць, і вы чыталі, здаецца, першыя пераклады ў 90-е гады выйшлі. Так, у мяне была кніга такая выданне старое, гэта Салярыс, на беларускую мову, да. Так, а непераможны, здаецца, выйшаў ужо пазней, таму што памятаю, што там больш новае выданне. І, наколькі я ведаю, зараз выдавецтва Янушкевіч плануе адну з кніг Лема таксама выдаць ужо зорныя дзённікі. Цікава будзе паглядзець і цікава будзе пачытаць і рэакцыя публікі таксама, бо цікава, калі малады чытач першы раз сутыкаецца, дакранаецца да творчасці пісьменніка. Бо вельмі ўспрыяцце ад эпохі, ад часоў залежыць, канешне. Мне падалося, вось ужо напрыканцы, відаць, нашай гутаркі, што можа гэта звязана з тымі эмоцыямі, якія зараз вакол нас, тут у Мінску, але «Шпіталь перамянення» гэта вельмі сучасная кніга. Абсолютно. Мне здаецца, што шмат якія іншыя творы Лема фантастычныя, яны крышачку, ну вось ужо як творчасць Івана Ефремова, напрыклад, знакамітая таксама савецкая фантастыка, які паралельна працаваў, ну, не так ужо ўспрымаюцца востра ярка. А тут абсалютна сучасная проза, яркая, і я не здзіўлюся, калі будуць яшчэ экранізацыі. Добра было? Добра. Вось, ну, тады апошняе ўжо пытанне на сёння. Я б хацеў пытаць, Андрэй, вось, на твой погляд, хто з сучасных рэжысёраў, на твой погляд, бліжэй да таго, каб удала экранізаваць яшчэ раз кнігу Станіслава Лема? Слухайце. Ну, гэта, да, не такое простае. Як прадзюсар жа, ты падумаў. Ну, свая мова, ну, ў сэнсе, вось, Басяновіч, які зрабіў «Атлантыду», да? Украінскі рэжысёр. Украінскі рэжысёр, да. Ну, калі ў такім жа стылі ён бы змог паставіць. Ці Лазніца, які зрабіў... Сергей Лазніца, да, наш, дарэчы, суайчыннік. Ён мог бы зрабіць. Ну, вось, два імёны так, на хутку. На хутку, да. Ну, дарэчы, я вось пра іх-то і не думаў, калі. Думаў, Наста, а вось на ваш погляд, які пісьменнік, можа беларускі нават, бліжэй заўсёды вось гэтай кнігі, менавіта да гэтага рамана Станіслава Лема, па сваім поглядам, па маштабу дзейнасці? Гэта вельмі непроста, але мне здаецца, калі з апошніх твораў успамінаць, мне адразу ў галаву прыходзіць Альгерд Бахарэвіч з яго апошняй кнігай «Пана А», таму што гэта таксама такі герметычны твор замкнёнай прасторы, хаця ў «Шпіталі перамянення» ёсць моманты там пачатку, калі мы бачым могілкі, пахаванне, але збольшага гэта ўсё герметычная прастора гэтага шпіталя, і ў гэты час на фоне, вось як казаў Андрэй, што гэта ўсё на фоне вайна. Тое ж самае мы бачым у кнізе Альгерда Бахарэвіча, калі ёсць людзі ў замкнёнай прасторы, а на фоне адбываюцца нейкія катаклізмы і нешта незвычайнае, яны вось нібыта на гэтай выспе засталіся пасярод цэлага свету.
Я думаю, гэты твор вельмі блізкі. Ну, я таксама чамусьці падумаў пра спадара Альгерда. Я раю вам, шаноўныя гледачы, і пачытаць, і паглядзець стужку Эдварда Жыброўскага. Звычайна наш эфір, калі мы праходзіць наш эфір, мы выкладаем спасылку на фільм. Сёння мы крышачку змянілі правілы, бо, на жаль, у нас няма на дадзены момант для вас спасылкі на стужку «Шпіталь перамянення» Эдварда Жыброўскага па тэхнічных прычынах. Мы спадзяемся, што ў хуткім часе гэта магчымасць у нас з'явіцца, і мы тады абавязкова аддзельным нейкім шляхам у Фейсбуку ці яшчэ як на сайце Польскага інстытута ў Мінску гэту спасылку вам прадаставім абавязкова. Ну, на крайні выпадак вы можаце знайсці стужку на рускай мове, яна ўжо даўно перакладзена на рускую мову, калі вы не валадаеце польскай мовай, напрыклад, каб паглядзець фільм. Дзякую вялікі за цікавую гутарку. Мне падаецца, была такая у нас, як кажуць, канструктыўная размова, цікавая кніга. Кнігу вы пачытаць можаце ў любым выпадку. Прыходзьце сюды у бібліятэку Польскага інстытута, каб пачытаць кнігу на польскай мове. Тут яна ёсць у бібліятэцы на паліцах. Дзякую вялікі за размову. У нас сёння была Наста Карнацкая, блогерка, аўтарка вельмі цікавага тэлеграм-каналу Белліт. Вельмі раю яго, якому, як аказалася, ўжо 3 гады. І Андрэй Коціла, кінарэжысёр. Адразу 2 фільма Андрэя Коцілы, «Муры» і «Над Нёманам» будуць у праграме кракаўскага кінафэсту праз месяц. Яшчэ віншуем цябе і з гэтым. Мяне зовут Антон Сідарэнка. Дзякую вам вялікі. Спадзяюся, сустрэнемся праз месяц з наступным фільмам, з наступнай гутаркай і з наступнымі аўтарамі. Дзякую вам вялікі.